Все. З Москвой дамовіліся, і ўжо нам нічога не трэба. В акопах гнілі, а нафты няма. А бог ты мой, да трэба ж альтэрнатывы. Потом бог снова все забылі. Яна могла быць пастаўлена ў Беларусь ужо 25 гадоў назад. Крыкі, дзе б нам купіць? Ідзе нарвежская нафта, якая навіна можа быць больш прыемней? Ну, я, напрыклад, так не лічу, і я так не думаю. Кветкі і духавы аркестр. Юра, ну вось калі б кветкамі і духавым аркестрам сустракалі эшелон ці эшелоны, якія пойдуць з поўначы і прывязуць у Беларусь па чыгунцы нарвежскую нафту, я быў бы не здзіўлены. Это абсолютно было б нармальна, таму што справа нават не ў гэтых там 80 тысячах, здаецца, так, тонах нафты. І да гэтага быў мільён тонн нафты з Азербайджану, была нафта з Венесуэлы, але вось толькі цяпер Александр Лукашенко сказаў пра сапраўдную дыверсіфікацыю гэтых паставак нафты, што толькі 30-40% нафты павінна быць з Расіі, іншая траціна вось з поўначы, адкульсьці праз Прыбалтыку, а другая траціна, дакладней трэцяя, з Украіны. Але вот гэта, пра што я сказаў, пра нарвежскую нафту, яна магла быць пастаўлена ў Беларусь ужо 25 гадоў назад, і не ў такіх мікраскапічных аб'ёмах, гэта фактычна на некалькі дзён працы мазырскага ці наваполацкага заводаў, а значна большых, і пастаўляла сябе на не чыгункай, што даволі дорага, а па трубаправоду, і пра гэта мы пагаворым. Ну, але вось першым я перайду да расповеду кароткага пра гэта балта-чарнаморскі нафтавы калектар, які праект такога быў прапанаваны ў 93 годзе. Я хачу, каб ты выказаў сваё меркаванне. Вось гэтае рашэнне, якое прыняў Лукашенко, ну і якое пачало здзяйсняцца вось гэтых пастаўках нафты, но сапраўды такое важнае, як вот яму надаюць увагу некаторыя аглядальнікі, скажем, Андрей Дэнько ў сваім фейсбуку напісаў, што ідзе нарвежская нафта, якая навіна можа быць больш прыемней. І гэтая навіна яго вісіць вышэй, чым там нараджэнне, здаецца, племянніка і нараджэнне дзіцёнка у калегаў, што вельмі важна. Я абсолютна разумею ягоныя пачуцці, наколькі вось гэта адпавядае рэальнасці, скажем так, у палітычным сэнсе. Сергей, я б не перабольшваў значэння гэтай падзеі, таму што як ёсць такі габрэйскі жарт, што калі праблема ў грошах, то гэта не праблема, гэта выдаткі. Гэтак і нафтавая праблема для Беларусі. Это не тая праблема, што вот Расія просто прынцыпова за сваёй там хцівасці ці імперскасці вот не хоча прадаваць нафту Беларусі. Ну, калі ласка. Яна гатова ее прадаваць у патрэбных аб'ёмах, але все пытанне ў цане. Колькі? І в этом сэнсе тая ж нарвежская нафта, любая іншая нафта цяпер, акрамя расійскай, яна ўсё роўна даражэй нават самай горшай формулы пакупкі расійскай нафты. І таму пакупка нарвежскай, азербайджанскай, іранскай, венесуэльскай, любой іншай нафты ці реверсом той же российской нафты, там, я не ведаю, с Польши, это все ровно дорожей. Это такие покупки, яны не кепские, яны корыстные, яны способ тиснуть на ту же Россию, збіваць яе цану, і в этом сэнсе гэта добра. Але сказаць, што гэта вот як бы нейкі залаты ключик, ну, я, напрыклад, так не лічу, і я так не думаю. Ну, безумоўна, гэта не залаты ключик, але гэта як бы то не было. Я маю на ўвазе вось не гэтыя 80 тысячаў тонн чысты зараз якой нарвежская нафта, якая паступае, а гэта ўжо спосаб зменшыць, як бы то не было, пакуль што абсалютна, но практычна 100% залежнасць ад Расіі. Але вось мы зараз пойдзем у глыб гісторыі ў 90-е гады, а канкрэтна ў 93 год, калі 15 ліпеня па ініцыятыве Беларускага народнага фронта сабралася канферэнцыя балта-чарнаморскіх краінаў у справе пабудовы нафтавага балта-чарнаморскага нафтавага калектара. Там было две канферэнцыі. Адна была палітычна з удзелам дэпутатаў
з Украіны, з краінаў Балтыі, з Польшы, а была і чыста тэхнічная канферэнцыя, дзе удзельнічалі прадстаўнікі Украіны, Беларусі, Літвы і Латвіі. Вот Польша якраз не ўдзельнічалі, прычым было даволі вялікае прадстаўніцтва. Я памятаю, я быў на гэтай прэс-канферэнцыі, вёў дакладней потым прэс-канферэнцыю выніковую. Там, скажем, былі памочнік прэм'ер-міністра, намеснік міністра энергетыкі Украіны. Вот даволі такі высокі ранг. А справаздачу, дакладней даклад, рабіў Станіслав Гусак, член ценевага кабінета БНФ. І вот ён прывёў такія сенсацыйныя дадзены, якія цалкам рушылі тое, што вось нам, дэпутатам, тады гаварыў Кебіч, што мы, так сказать, купляем там нафту ў Расіі там вельмі танна. Вось я працытую Гусака. За 1 тону расійскай нафты Беларусь пастаўляе ў Расію каля 3 тонаў калійных солей, тады як на сусветным рынку цана 1 тоны нафты эквівалентная цане 2 тонаў калійных соляў. За трактар Менскага трактарнага заводу рэалізаваны, напрыклад, у Кітаі можна набыць па сусветных цэнах 110-120 тонаў нафты. Той самы трактар, паставлены ў Расію, Беларусь за яго атрымлівае 72 тоны нафты. Акрамя таго, штогадовыя ўнёскі Беларусі ў развіццё інфраструктуры заходняй Сібіры складаюць дзясяткі мільярдаў рублёў. І гэтак далей. І вось, сказаўшы гэта, ён прыступіў да прадстаўлення праекту Балта-Чарнаморскага калектару, які сапраўды, калі быў рэалізаваны, ён бы даў бы Беларусі, не толькі Беларусі, энергетычную незалежнасць ад Расіі. Ну вось у чым была сутнасць гэтай прапановы Балта-Чарнаморскага нафтавага калектара? Сутнасць была ў тым, каб пастаўляць нафту з Адэсы на тэрыторыю Украіны, Беларусі, у краіны Балтыі таксама, хаця асноўная частка это была поўнач Беларусі, як мэта я маю на ўвазе, дакладней вся Беларусь, поўнач Украіны, праз і з аднаго боку, а з другого боку порт у Латвіі Вентспілс, то былі пастаўкі марскія, і вось іх трэба было соединіць, спалучыць перамычкай. Ужо тыя нафтаправоды, якія былі гатовыя. Гэта перамычка па тэрыторыі Украіны павінна была прайсці 482 кіламетры, па Беларусі 145. Усяго кошт гэтага праекту, самы вялікі варыянт, самы дарагі, ён бы каштаваў $182 мільёны, прычым ужо была дамоўленасць з міжнародным валютным фондам на рэалізацыю гэтай прапановы. То бок, так, вось скажам, гэтыя $182 мільёны, нават калі іх падзяліць з Украінай, там часткова, скажам, з Латвіяй, это былі вялікія грошы на той час для беларускага бюджэту. Гэта і цяпер немалыя грошы, але тады яны былі, конечно, вельмі вялікія. Але калі б гэта было б зроблена, это было б зроблена не за год, але гадоў за 3, за 4, может быть, за 5 гадоў это было б зроблена, Беларусь цалкам бы пазбавілася, Украіна таксама і Прыбалтыка, вось гэтай нафтавай залежнасці ад Расіі. То бок, яна б ішла, гэтая, так сказать, дуга, не кранаючы расійскую тэрыторыю, бо быў варыянт, што унечу гэты трубаправод абыходзіць. І гэты праект быў часткай агульнага такога больш глобальнага палітычнага праекту стварэння Балта-Чарнаморскай садружнасці, ідэя якой была высунутая лідарам народнага руха Украіны Чарнавілам і лідарам БНФ Пазняком яшчэ ў 90-м годзе. Чаму не адбыўся Балта-Чарнаморскі калектар, скажем, тут все зразумела. Тут самае слабое звено гэта была Беларусь, Кебіч адмовіўся гэта рабіць. Прыкрыццём было такое, што вельмі дорага, а рэальна, я так думаю, што на яго націснулі з Масквы. А вось наколькі, на твой погляд, была рэальная ідэя такого стварэння Балта-Чарнаморскай садружнасці, я маю на ўвазе ўжо не ў эканамічным сэнсе, а ў такім палітычным, як скажам, па мадэлі як Вышэградская група, напрыклад. Не, я думаю, што шансы на стварэнне менавіта палітычнага нейкага аб'яднання саюза былі яшчэ меншымі. Таму што мы памятаем, як беларуская ўлада ставілася да любых палітычных альтэрнатываў у Маскве. І як Масква ставілася да любых альтэрнатываў. Вельмі кепска.
Але ведаеш, у меня все ж таки крыху іншы погляд на перспектывы і нават эканамічнага такога сцэнару. Вот ты прывёў дадзеныя, якія агучваў Станіслав Гусак, але ведаеш, што я не памятаю, каб незалежныя эканамісты прыводзілі нешта падобнае. У меня ёсць пэўныя сумневы, што это было тады так. Зараз мы бачым, што і незалежныя эканамісты беларускія гавораць пра тое, што расійская нафта ўсё ж такі танней, а не так, як казаў Гусак, што яна даражэйшая. І цікавы ўскосны паказнік таго, што это сапраўды як бы не зусім так, як казалася тады спадаром Гусакам, звесткі, якія агучыў для Радыё Свабода польскі эканамічны эксперт. Ён сказаў, што зараз вот у 2019 годзе у польскім імпарце нафты доля России 70%. Это Польша, это краіна еўразвязу, это краіна НАТО, это краіна з велізарнай мяжой з морам, з вялікімі партамі, для якой не трэба калектар. Замовіў, калі ласка, прыйшоў танкер, атрымаў. І тым не менш, 70%. Это значит, что, прынамсі, ситуация не такая, что расійская нафта даражэйшая, Юра, тут пытанне не ў тым, калі мы вяртаемся да нафты, тут пытанне не ў тым, што она даражэйшая. Ясна, яна, ў прынцыпе, таннейшая, хаця Гусак казаў, што в суме вось яна нам выходзілася дорага. Але гаворка вось гэтага калектара, сутнасць яго не ў тым, каб зрабіць паставіць у Беларусь нафту танную. Не. Сутнасць у тым, каб на пэўны момант, так сказать, пазбавіць от поўнай залежнасці ад Расіі. Ты сказаў, прывёў прыклад Польшу, гэта самы цудоўны прыклад, таму што яны сабе могуць пазволіць 70% браць з Расіі, бо у іх ёсць порты. У любы момант, калі, скажам, Расія адмаўляецца пастаўляць, па нейкіх прычынах, гэтую нафту у Польшу, калі ласка, яны могуць браць тую ж самую нарвежскую, любую іншую нафту, у іх ёсць порты. У нас, у беларусаў, гэтых портаў няма. Нет, в этом сэнсе я не кажу пра тое, што ідэя была кепская. Ідэя была добрая нават пры тым, што Беларусь бы захоўвала сваю арыентацыю на Расію. Окей, яна і зараз яе мае. Ідзе нафта. І вот мы ж бачым, што ўзнікае, якія праблемы ўзнікаюць пры прэзідэнце Лукашэнкі, а не пры прэзідэнце Пазняке. Вот якія праблемы ўзнікаюць. Узнікае затык, узнікаюць гандлі, жорсткі гандаль з Расіяй і крыкі, дзе б нам купіць? Так калі б было падрыхтавана, калі б прынамсі былі гэтыя шляхі. І в этом сэнсе можна паглядзець, дарэчы, як бы наадварот, якая пазіцыя самой Расіі. Вот у іх ёсць труба праз Украіну, ёсць труба праз Беларусь. Навошта яны будуюць гэтыя патокі? Паўночны поток, паўднёвы поток. Каб не быць залежным ад аднаго транзіцёра. Forever. Так тая ж логіка павінна была бы быць і ў Беларусі. Не залежыць ад кагосьці аднаго. Вот ты сказаў, што такія праблемы, цяперашнія праблемы ўзнікаюць не пры прэзідэнце Пазняку ці кімсьці іншым, так? А пры прэзідэнце, які 25 гадоў дэклараваў непарушнае сяброўства са старшым братам, як ён казаў, ці проста з братам, значыць, з якім у акопах гнілі і што там яшчэ з Расіі. І вось, калі ласка, в акопах гнілі, а нафты няма. Няма, і в этом сэнсе, калі б была труба, то прынамсі, хай нават даражэй за расійскую было б, але танней, чым цяпер, чым вот в гэтай рэальнасці, калі трэба везці чыгункай, калі ёсць труба, то яна не зусім такая, якая як бы падрыхтаваная, бо з той жа Украінай, напрыклад, размовы такія, окей, мы паставім. Але, хлопцы беларусы, давайце тады доўгатэрміновы кантракт. А да доўгатэрміновага кантракта наўрад ці Беларусь гатовая. Так што ў дадзеным выпадку ўсё ж такі мой пункт гледжання, што ўсё ж такі вот гэтыя і нарвежскія пастаўкі, і астатнія размовы пакуль, прынамсі пакуль, это ўсё ж такі спосаб ціску на Маскву, а не тое, каб рэальна
атрымліваць з Нарвегіі, Азербайджану, каго адкуль заўгодна. Ну, вось я на пачатку прыгадаў пост у Фейсбуку Андрэя Дэнько, і абсолютно зразумела, што радасць ягоная гэта не з таго, што там гэта 80 тонн нафты атрымалі, а з таго, што, як здаецца, вось, можа быць, зараз кіраўніцтва Беларусі зразумела, што нельга быць паварочаным толькі в адзін бок і толькі на адзін бок, так сказаць, глядзець. Як ты думаеш, насамрэч, вось гэтыя урокі, урок таго, што быў нескарыстаны тады гэты варыянт з балта-чарнаморскім калектарам 20 ужо колькі 7 гадоў назад, урок таго, што вось зараз атрымоўвае афіцыйны Мінск ад Масквы, ён неяк паверне глобальна мысленне цяперашняга кіраўніцтва Беларусі на нейкія такія рэаліі меншай залежнасці палітычнай, эканамічнай і гэтак далей. Прымусіць іх думаць проста рэальна самастойна, не на словах, а на нейкіх канкрэтных справах. Баюсь, што не, і баюсь, што нават жадання было б малавата. Потому что вот такие, як бы, что называется, вспышки вот этого усведомления, ты уже сам перелічваў. Были поставки з Венесуэлы, и немалые, до речи, не 80 тысяч тонн, а 1,5 мільйона. Вот. Были так само немалые поставки з Азербайджана, але вот так вот, як бы, их зрабілі, вот на нас Москва цісне, мы паспрабуем это, а потом все, з Москвой дамовіліся, і уже нам нічога не трэба. Але я думаю, што як бы тут і все-таки рашучасць патрэбная, але і пра гэта, дарэчы, казаў той польскі эксперт, павінны быць рашэнні Европы. Я думаю, что вот штосьці магло б реалізоўвацца, прынамсі, хоць нейкая альтэрнатыва, каб не была такая жорсткая залежнасць, каб Еўропа неяк спрыяла, каб Еўропа прыняла нейкую праграму, што вот мы дапамагаем Беларусі, не тое, што мех грошай даем, там, ці пахлопаваем па плячы і кажам, што мы падтрымліваем вашу незалежнасць. А каб была некая схема, магчыма, падтрыманая, магчыма, прафінансаваная Еўропай, бо я баюсь, што калі вот размова будзе толькі пра саму Беларусь, вот оно так будзе. Чарговый кризис з Россией, а бог ты мой, да трэба ж альтэрнатывы, потом бог снова все забыли і дамовіліся неяк. І раз за разом все горш і горш і горш і горш. Ну а ў 24-м годзе, гледзячы па ўсім, калі як бы манеўр у России скончыцца падатковы, то тады уже воленс-ноленс давядзецца шукаць, таму што тады ўжо розніцы, вялікай розніцы не будзе, дзе купляць. Так, сапраўды, трэба рашэнне Еўропы, а Еўропа глядзіць не толькі на нафту, але і на правы чалавека, на дэмакратыю, на магчымасць свабодных выбараў. І на Расію, і на яе інтарэсы. Так, але вось з выбарамі, з правамі чалавека, выглядае, у цяперашняй кіраўніцтве Беларусі праблемы значна большыя, чым з расійскай нафтай. 90-е forever.